Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. І пачынаючы з сына Рыма ці паўстань сын Рыма ці як яго там, я нічога асабліва не чакала насамрэч, выглядала як даволі вясёленькая, так бы мовіць, гульня з цікавымі баявымі механікамі, і ў прынцыпе яна так аказалася. Насамрэч расказаць пра сюжэт сына Рыма без пераказу сюжэтных трэйлераў даволі складана, і ўлічваючы, што ён даволі прыгожа зроблены. Я вырашыла ўсё-такі впихнуць гэтае відэа невялічкі кусочак трэйлера. А калі раптам каму патрэбны субтытры, то калі ласка на ладах відэа выберыце субтытры на беларускай мове і вам яны пакажуцца. When the slain Damocles arrived in the underworld, Nemesis, the goddess of revenge, was enraged at how the brave hero had been treated. She allowed Damocles to return to the world as a vengeful spirit, a ghostly, black-armored centurion who would hunt down and kill each of the generals who had wronged him. Гэта мне нагадвае дужа такія, ведаеце, фанфікі па альтэрнатыўнай гісторыі. Вось, таму што ў той момант, калі ў гульні з'яўляюцца баявыя сланы ў брытанскай арміі, уже як бы зразумела, што там не асоба, так бы мовіць, гістарычная дакладнасць ёсць. Але сюжэт мне спадабаўся, акторская гульня проста я не ведаю, гэта ці то анімацыя, ці то яны, можа, там з актораў здымалі, але факт, што анімацыя твараў, выразаў твару таксама і таксама быў апдэйт на новае пакаленне, так што графіка там таксама Дарэчы, наконт баёўкі, яна мне збольшага спадабалася, але, па-першае, там ёсць онлайн-аспект, па-другое, там у канцы складанасць падскаквае проста так рэзка і проста І мне здаецца, што гэта было зроблена навмысна. Таму што калі з 8 эпізодаў атрымліваецца, што на кожны эпізод я падымалася на новы ўзровень 10 раз і брала апгрейды, то скончыўшы 6-ы эпізод на 6-м узроўні, я скончыла 7-й і 8-й, я ўсё яшчэ на 6-м узроўні, і я літаральна на гэтым узроўні купіла ўжо ўсе апгрейды, якія толькі можна, і гэта проста недастаткова для таго, каб нармальна праходзіць. То бок я перайшла на лёгкую складанасць, і то я апошняга боса раз 10 спрабавала забіць, і там у мяне літаральна застаўся 1 пункт здароўя, калі я яе забіла. Проста у гульні ёсць даволі многа інавацыйных механік. Не механік, але такіх дробных рэчаў, якія робяць жыццё намнога прасцей. Па-першае, сігнальны колер, ён тут розны. Ён з'яўляецца толькі, калі ты блізка падыходзіш да цікавага аб'екта. То бок ты не стаіш і не глядзіш на гару гэтых зялёных трупаў, з якіх можна падаставаць коп'і. Па-другое, тут указальнік сюжэтны, наступная частка сюжэта, дзе будзе з'яўляецца толькі калі ты блукаеш. То бок, калі я, напрыклад, там хвіліны на 5 адыйду, каб пашукаць, можа, там якая хроніка ці што валяецца у супрацьлеглым баку ад таго месца, куды мне трэба ісці, то з'явіцца гэты ўказальнік. Гэта такія дробныя рэчы, але насамрэч робяць гульню нашмат цікавей, нашмат прыемней гуляць. Тым не менш, таксама даволі цікавыя сегменты, дзе наш Марк кіруе там легіёнам, не легіёнам, дзе яны ідуць на лучнікаў, і трэба, па-першае, забіць гэтых лучнікаў, па-другое, самому не памерці, і па-трэцяе, загадваць легіянерам самкнуць шчыты. Адзінае, што мяне крышку нервавала, тое, што легіянеры рэагуюць моментальна, то бок я толькі націснула кнопку, Марк яшчэ не пракрычаў каманду, а яны ўжо самкнулі шчыты. Я, вядома, разумею, для чаго гэта было зроблена, таму што ўсё ж такі гульня даволі хуткая, і калі яшчэ трэба чакаць, пакуль адрэагуюць яны, то будзе нецікава, але ўсё ж такі.